Capcom зноў вырашылі праверыць, колькі ў нас нерваў і паказалі вялікі шоу-кейс Resident Evil Requiem. І фактычна Requiem гэта дзве гульні ў адной. З аднаго боку Леон Кеннеді, так той самы небаязлівы, не ў паніцы і з фірмовым экшэнам у стылю Resident Evil 4. Больш стрэльбы, больш кантролю над ворагамі, можна прыцэльна ламаць ім рукі, ногі і гонар. Хочаш ударыць нагой у галаву зомбі-медсестру, ну, калі ласка. З другога боку новая гераіня Грейс. І вось тут пачынаецца чысты жудзік. Яе часткі гэта стыль Resident Evil 2 і 7. Цемра, цішыня, патроны на вагу золата і крафт у кутку, пакуль хтосьці дыхае табе ў патыліцу. Capcom шчыра прызналіся, што яны планавалі зрабіць Леона ў чыстым хорары. Але людзі сказалі, ну, камон, Леон не можа быць такім напужаным. А яшчэ зомбі цяпер памятаюць, кім былі. Зомбі-прыбіральшыца яшчэ прыбірае, але час ад часу б'ецца галавой аб люстэрка. Карацей, Resident Evil Requiem выглядае як смелы эксперымент і, здаецца, Capcom зноў трапілі ў цэль. А свае думкі пішы ў каментары. Па-па!